Казка пра маленькую мышку, якая вялікага слана перамагла. Жила-была мышка, и была она самым маленьким звернятком. Все іншыя звяры былі вялікія і дужыя, значна большыя за мышку. Ну і калі мышанё было меншае за іншых, все звяры, вядома, хацелі нейк пакрыўдзіць малое. Як толькі мышанё бачыла некага звера, то адразу хавалася ў сваю норку, каб толькі не трапіць яму на вушы, бо кожны стараўся напалохаць альбо з'есці ці затаптаць малейшу. Давялося мышаняце выходзіць са сваёй норкі толькі ўночы, каб не раздражняць вялікіх звяроў і сабе мець спакой. Аднаго разу выйшла мышка ў поле зярнятак сабе знайсці. А ёй насустрач аграмадны слон. Ага, кажа слон. Попалася, зараз я цябе растапчу. Гэта быў вельмі злы нейкі слон, які чамусьці не любіў малых мышак. Мышка збіралася схавацца ў сваю норку, але слон як дунуў сваім хобатам. Лісце з дрэваў паляцела. Як топнуў нагой, зямля затрэслася. Ад гэтага хатка мышкі і абвалілася. Мышцы не было куды ўцякаць, і так крыўдна ёй стала. За што мяне все зверы крыўдзяць? Я ж нікому не перашкаджаю, нікога не крыўджу. Я нават ем толькі два зярняткі ў дзень. Так думала сабе мышанё. Тады стала мышка перад слоном і пытаецца: « Ты чаму на мяне крычыш? Што я табе зрабіла? Я ж выйшла на сваю палянку, не на чужую. Выйшла зярнятак з'есці, якія ты не любіш. А слон адказвае: « Я крычу, бо я моцны, а ты малая і слабая. Я цябе магу растоптаць, а ты мяне не можаш. Так што ўцякай адсюль, растапчу. І раптам упершыню мышка не пабегла. Яна нават не спалохалася. Не пайду я нікуды. Гэта моя палянка, крыкнула слону мышанё. Сам ідзі адсюль. Разлаваўся тут слон. Ніхто са звяроў яшчэ ніколі не казаў гэта яму, а тут нейкая малюпаха. Падняў ён ногу, каб растаптаць мышанё, як стукне. Але ён не разлічыў, мышанё было вельмі маленькае, яно змясцілася паміж пальцамі у слона. Мышанё не спалохалася і тут. І сваімі зубамі як ухапіла яго за скуру. А скурка паміж пальцаў у слона была танюсенькая. Прогрызла яна дзірачку і як ушчэлася. Аеечкі, аеечкі! Залямантаваў слон і пачаў скакаць на трох нагах. Отпусти, не грызи мою ногу, отпусти, я больше так не буду, я не буду больше приходить на твою полянку, живи тут себе сама. А-а-а! Так енчыў і скакаў слон. Мышка отпустила яго, конечно, і слон пайшоў. Так маленькае мышанё перамагло аграмаднага слона. Не бойцеся нікога, калі за вамі праўда. Нават маленькае мышанё можа перамагчы велізарнага слона, калі не будзе яго баяцца. А сланы з таго часу так моцна баяцца мышак, што нават спяць стоячы, для таго, каб мышка не магла пракрасціся паміж іх пальцаў.